Вітаночки мої шановні. Вітаночки, трансляція вже пішла. Трансляція вже пішла. Все, це повинно бути. Так, я сподіваюся, що гук добре йде. Штосьці апошнім часом гэты мікро зусім сабе кепка паводзіць. Выбачаюся, калі што, калі раптам гук змяняецца, абавязкова пішыце ў чаце там ці-небудзь. Мы з вами працягваем. Як я казаў на гэтым тыдні, гэта другі стрым. Мы паспалі, а дакладна нават выспаліся, правда? Гэта ўсё падняць. Потым. Трэба бегчы нам у той бок, наколькі я разумею. Так, мы адтуль выйшлі. І нам у той бок. Штосьці можна з'есці, мабыць, нават, давай паглядзім. І зняць трэба ўсе нашы гэтыя шубы, каб у нас была магчымасць бегчы даволі доўга. Так. Тут 0, вядома. Тут 0 усё. Тут 0. Вось гэта давай яшчэ здымем, каб наши 5% не улічваліся. Так. Давайте яшчэ раз аднавімся. Мы паглядзелі у гэтую схованку, дзе праводзілі эксперыменты. Так. Ведаеце што, як забыўся? Я забыўся на гук. Зараз я выправлюся. На свой толькі гук, бо ў мяне зараз ён ідзе не туды, куды трэба. То я думаю, што здарылася, як-неяк па-іншаму чую гульню. Во. Зараз значна лепш. Усё на сваіх месцах, я на сваім месцы. Так, глядзім сюды. Buried Echoes. Пахаваная рэха. Нам трэба пахаваць рэшткі, якія мы знайшлі, памятаць, там гэты чэрап, той дзеўчыны, якая памерла там, бо чакала Рюдзігера, яна яго кахала. Так, і палароід, здымачак, які павінен нам падказаць, наколькі я памятаю, дзе ж знаходзіцца гэтае месца, дзе нам трэба яе пахаваць. Чакай, нататкі, агляджаныя месцы, паштоўкі. Давай, абірай так. Polaroid tracked into the secure chest. О, вось гэта яно, Так, тут ззаду ўвогуле нічога не зразумела. Так, а гэта у нас The locals call this the Enduring Waterfall, wanted to capture the view from my usual spot. Так, гэта нейкі невялічкі вадаспад, і гэта не сыход. Чакайце, трэба ўзгадаць, дзе гэта. Contamination Vista. Я ўвогуле не памятаю такого. Так, усё. У нас ззянне скончылася. Так, дай падумаць. Гэта мы, пацягнем усё адзежу туды. Батончык. Я зараз, ведаеце, што думаю, што ж, дзе ж гэты вадаспад можа быць. Што так цяжкавата згадаць, карацей, трэба будзе падумаць. Выбачаюся, гэтае дзіцё хацела ўварвацца. Так, падпальваем, страшаем запалку. Нам трэба бегчы. Наколькі я памятаю, мы прабягалі. Так. Лутаць нам нічога не трэба. О, выдатна.
пуста, гэта мы аглядалі ўжо. І яшчэ адна будзе зона, праўда ж? Вось, насамрэч так добра рабіць, калі 2 разы запар стрымеш, таму што добра так памятаеш, дзе табе што рабіць. А куды гэта вядзе? Не, драўні на гэтую не пацягну. Гэта мяркую, што ў шахту вядзе. І нам тады дакладна не трэба праз тое, што гэта будзе 3-й ўзровень, а там я ўжо магу заблукаць. Так, нам сюды. Твою мать. Так, ну за 28 секунд мы тут пройдем. Там уже ліхтар гарыць, а гэта азначае, што там бяспечна. Так, дыхаем, дыхаем, дыхаем. О, усё. Гэта, хутчэй за ўсё, быў апошні. Ну, калі я добра памятаю. Так, зноўку, вось зараз узгадваем. Па-першае, гэта вадаспад, ён не такі, які быў каля гелікоптера, там, дзе мы забіралі апошнюю цыдулку з справаздачамі, гэтым патэчка, цыдулка. Там была тэчка з дакументамі і ключом. То бок там 2 высокія вадаспады. Далей мы ішлі ў бок. Цяжка ёй. Бо мы укампактаваны. Яшчэ спуск у гэты блях. Чакай, калі тут такая справа. 48. А ведаеш што? Вось гэта мы скінем. Так, гэтае мы скінем. 47. Прыйдзецца ўсё ж такі кілаграм скидать, падаецца. Пабеглі. Так, там я бачу, гэты бляха быў фальшфеер. Так, это ўжо 3-я зона. Тридцать 27. Добра. Так. Пакуль мы тут дыхаем, сходзім туды. Ну, падаецца, мне ўсё ж такі па рэйках трэба было ісці, але ж... Всялякі выпадак. Так, па рэйках. Тут мы былі, я памятаю, лутаўся. Усё. Так, як ты паловішча? Можа взять походню новую в руки. Так, бо мы зараз дойдзем там до конца. Там будзе бочка. Трэба будзе зрабіць сабе. Пойдем.
А вось і выйсці, добра. Гэта добра, значыцца, зараз мы зробім сабе пару паходняў. Так, трэба яшчэ паразважаць наконт. Дзе ж гэтае месца? Так, распаліць. Выдатна. Тут мы дадамо гэта і гэта зараз паразбіраем. Ой, які кепскі. Так, пасуд, ты просто заенчала. Дзяўка. Нармалёвая цягай, што ты там выцягнула, лухтуненьку. Так, 22, яшчэ паспеем. Паспелі, так. Давай апранацца. Так, пальчаткі. Зараз ідзем на баску. А гэта ўсё ляжыць тут. У нас на базе там таксама дастаткова гэтых дроў. Нам галоўнае зараз не зацягнуць дровы. Так, па сутнасці мы ў бяспецы. Гэта добра. Я хваляваўся крыху перад пачаткам страну, што можа недзе заблукае, можа недзе там не хопіць чагосьці тых паходняў ці штосьці падобнае. Але ўсё сталася на добрае. Так, які зараз час у нас? Раніца, так. Паводле індыкатара бачу, што небо даволі цёпла, но адносна цёпла. Так. Тое месца, дзе вадаспад. Яно павінна быць недзе... Недзе каля выйсця, я думаю. Каля выйсця з пячоры, якая ідзе з аэрадрому. Хутчэй за ўсё там недзе. Соль. Ты пойдзеш? Пойдзе. Добра. Соль зацягнем. Так, і каб нам тады дайсці, у нас ёсць два шляхі. Вось па рэйках, і вось тут можна прайсці. Тут тыпу скараціць можна да той пячоры. І у нас там непадалёк яшчэ быў забіты алень, але хутчэй за ўсё уже 3 дні прайшло, то бок там мяса пазнікала, якое мы там луталі з гэтага аленя. Яшчэ одна праблема тут узрастае, бачу, праблема з ежаю. Што, ваўкоў нема? Дзякуй Богу. Так, трэба штосьці з'есці будзе. Можа, некую бляшанку зарубаць. А, павінна была быць, падаецца, яшчэ нейкая фасоля. З свінінай. Так, трэба будзе выпраўляцца, бо даволі цёпла. Слухайце, як мы тут... Яшчэ ёсць праблема з вітамінам С. Мабыць, мы зараз вось так зробім.
Паколькі у нас гэта ў асноўным дровы. Паліва для вогнішча. Так, то мы зробім наступнае. Сюды. Кінуць усё. Так, гэту кніжку мы з сабой падцягнем. Давай, там гэтых подняў у нас яшчэ багата. Скінем соль. О, і гэта добра, тое, што ў нас ёсць. Зараз. Дзе соль? Пакуль што тут пакладзем. Як будзем саліць мяса, яно нам спатрэбіцца. Так, фотаздымачкі. Фотоплёначка, дакладней казаць, это потым. Это забіраем. Інструменты, мне падаецца, я забіраў раней. Так. Во, вось гэта ёсць. Когда што вось гэта не высохла. Бо мне патрэбна будзе. Так, тут мы таксама ўсё забралі, ўсё, што нам трэба было. Пойдем, зараз бахнем посолем. Гарбаткі. Зап'ем гэта гарбаты. Ну і пойдзем туды вось да гэтага прыблізна вадаспаду. Come on, little fire. Так, а тут мы возьмем гарбату. Рейшу, давай. Так, галинку одну возьмем. Пакуль яно там гарыць, зараз зоймемся паходнямі. Якія у нас кепскія. Так, вось гэта. 2 по 21 сотки. По 21 отсотку. Ну, капец просто. З'едаем. Стало тепло, выпиваем. Стало приємно. 3 хвилинки. Як у нас, до речі, з іншими гэтымі речами. Так, у нас 42 килограммы на плечах. 5 ёсць. Ліхтар ёсць пусты, до речі, пусты. Треба адзначыць сабе. Боты. Пойдем скинем боты, і, падаецца, там было паліва для ліхтара. Так, пояс гэты лепш з сабой цягаць. Так, і паліва для ліхтара. О, добра. Усё, нам цёпла, больш-менш сытыя. Можна ісці. Так, у мяне стрэл 11. Каля таго 10. То бок, калі мы раптам ваўкоў сустрэнем, то нічога. Можам, дарэчы, пагражаць. Каменьчыкамі я маю на ўвазе пагражаць, каб не вытрачаць стрываласць у стрэлу. Але ж цішыня тут у гульні сёння. І музыка не грае. І соніка амаль не бачна. Так, там не прасцей, сюды, па дарозе. Памятаю, тут у гэтых мясцінах мяне атакавалі. Зараз уніз, бо тут ёсць вагончык, типа таго.
Паглядзім, можа нейкі карысны лут ёсць. I'm not sure I can carry much more. Што, ніякіх інструментаў, нічога? Ну, зразумела. Нічога дык нічога. Як-небудзь перажывем. Там крыху было атручана, так што у нас 100% з'явілася вось гэтая рэч. Чуеце нейкі шум? Адтуль. Вось мы, дарэчы, там выходзілі, бачыце, вось уваход у шахту на самым доле. Wonder if I can drop any of this gear. Хочаш штосьці кінуць? А няма чаго, усё патрэбна. Капец, просто мертвецкая цішыня. Ажно палохае крыху. Толькі свае крокі чуеш. О, паўзе. Гаўняк шэры. Ну як шэры? Эх, там, слухайце, шмат. Будзем адпужваць. Мне падабаецца вось гэты вось гук. Пайшоў. Паходнік гарыць. Паходнік гарыць, але ж атакаваў. Чакай, а гэта азначае, што зараз туман ці што будзе? This pack is getting kind of heavy. Вы разумееце, што адбылося ці не? То бок гэта не убаяўся. А зараз ён баіцца. Халера, гэтая гульня бляха сюрпрызамі. Просто поўніцца. Пайшоў. Трэба тут прабегчы. Пабачыце, колькі тут забруджанай гэтай зямлі. О, тут шыпчыны ёсць. Так. Направа гэта бліжэй да мядзведзя, мы тут бадзяліся. Not sure I can carry much more. Там наш алень. Пакуль што мы трымаемся. Нам яшчэ столькі ежы не трэба.
Так, у нас ёсць. Так, ёсць. Трэба выкарыстаць. Ад інфекцыі пазбавіліся. Ну, больш-менш цёпла. Алера. Упершыню ў мяне так здарылася, што паходня не адпудзіла ваўка. Ага, адзін другі. Так, як мы тут? Штосьці ты калоціся, дзяўчына. Яшчэ рана. Пачуў. Як пачуў? Штосьці не разумею. Мне падаецца, ён быў далёка. Ну, карацей, гэта... Wonder if I can drop any of this gear. Штосьці даволі дзіўнае адбываецца, слухайце. У мінулы раз, вось на мінулым стрыме. Вылезла колькі там ваўкоў было? 4? 5? І зноўку, дарэчы, трапляю і не забіваю. Неяк паўтараецца гэтая гісторыя. Так, вось яна, моя стрэлачка. О! Так, выйшаў куды трэба. Вось ён вадаспад. Так, гэта ён на труса напаў, чую. Ідзе, ён яго задушыў. О, бачыце, бервяно ляжыць. Это і менавіта той вадаспад і ёсць. Так, наколькі я памятаю, пахаванне злева, вось тут дзесьці. Плюс-мінус. Чуў, як ён гэрка недзе тут побач, але ж дзе ён? О, з галавой матля я бачу. Man, this pack is getting kind of heavy. Як ты, сабака, збягаеш? Ты ж паранены. Ну, бачыце, крывя з яго цячэ. Ён ще носіцца. Трус мой. Это моя здобыча, ось, до речі, печора на аеродром. Так. О, подох. Чули? Было такое вельмі слабое, але... Ух! Ад ваўка. Вось ён ляжыць. Стаміўся.
А, подалося, што типу у лапі трачыць його. А дзе у тебе хітбокс? Будь які, га? Ось о, так, ВРВ, вітаночки тобі. Так, ну все, мы тут амаль што ўсё залуталі. Зараз вось гэтыя шарагозіны пазбіраю. Будзем шукаць месца, дзе пахаваць гэтую няшчасную жанчыну. Ты бы ведаў, які скандал вакол нашай нівы круціцца? А, ну, давай распавядзі. Бо сапраўды не ведаем, не чушча. I'm starving. Есці хоча. Зараз паемо, дзяўчына. Зараз штосьці там перагрызем. О, ще тут. I need to find some place to escape this cold. Ну давай уже, ВРВ, дзяліся. Што там такога дзіўнага адбываецца? Што ты равеш во ўсё горло? Так, ты уяўляеш, на сайце прыватнага літоўскага часопіса. Так, ще тут шыпшына. Добрай раніцы. Дарэчы, ты скарыстаўся гэтым паведамленнем, я аднавіў. У мяне запрасавала ўсё, так што можаце карыстацца усімі мемасамі, якія даступныя зараз у спісе. А, во, кубка. Вось сюды нам трэба будзе пахаваць яе. Нашу ніву класіфікавалі як мастацтва салона прыгажосці. Што? Больш за тое сярэдняе. Так. Усюды злайк подпіска. Come on, little fire. Гэта можна. Так, толькі... Толькі чакайце. Трэба ваду. А сюды трэба гарбаты паставіць. Вось так. Так, наша ніва ўсіх падманула, больш за тое сярэдняя зарплата там 300 брутта. То бок на рукі недзе 2000 выдавалі тыпу. Ну што, хаваем дзяўчыну. Вось мы скончылі пахаванай рэхам. Мы дзеўчыну пахавалі, як гэта не дзіўна гучыць, але на гэтым скончылася гэтая гісторыя. 13, давай-ка мы яшчэ вадзіцы возьмем на ўсялякі выпадак, так. 65-й стрым запар, малайчына, дзякую велічэзна ВРВ за адданасць.
Так, больш за тое сярэдняе гэта я чытаў, ну, удзерж рэгістры на прыватных агрэгатары. 5 хвілінак. Узялі. Тут ще расплаўленне. Колькі вады ў мяне? Літрах 67, добра. Так, і ўсё ж вой на палову Фейсбукаса. А ўсё таму, што некаторых не запрасілі да наўродскага на вячэру, некаторыя нашы апазіцыянеры ваш заебацік. Ну, вядома, усе гэтыя блядь, публічныя так званыя асобы. Бяжым адсюль. Так, зараз трэба нам вызначыцца. Па-першае, мы ідзем грэцца ў пячору. А я штосьці не разумею, а што з гукам такое? Ён нібы праглушаны ці штосьці такое. Бля. Так, мы ідзем грэцца ў пячору. Зараз толькі буду прыдумляць. У нас што там трус ляжыць у кішэні? Мы яго разбяром. Мяркую, што так, цёпла тут, цёпла. Давай тут зоймемся гэтым усім. Таму што нам тут няма чаго трымацца, нам трэба адсюль сыходзіць і не ў гэты бок, не ў бок аэрадрому. Так, все, ліхтар маецца. Маецца, заправілі. Інструменты нясем. Стрэлку мы перарабілі. Слухайце, уже і лук патрэбна неяк думаць, дзе яго рабіць. Так. Тут павырашалі, тут усё добра. З медыкаментамі больш-менш. Запалак добры запас. Гэта можна скідаць. Так. Дзе наш трус? Які я дабраў у ваўка. Шмарыць яго няма. Гульня за скамелым. Так, паходнікаў няшмат. Але і надвор'е не дазваляем. Так. Гук норм, збег. У сэнсе збег. Збег трус. Ты ж не жывы быў. Куды ж ён мог збег? Так. Спраўджваем усё. 42 ёсць. Тут усё ёсць. Давай яшчэ мы прыгатуем вось гэтае адно. Павязку і шыпшыну натрусім. Я вось толькі думаю, што дзе б нам легче спаць. Тут у нас ежы няма. Нам бы адсюль дакладна сысці. Бачыце, ўжо ноч. Давай вось так зробім. Чаму ты не хочаш тут? Тут халадно. На лёдзе спаць. Але раён тут не дае нам спаць. Трэба тыпу папаглубляцца ў пячоры. Так. Што? Які пераход, блядь, ты што? Трэба знайсці, як на тут гадзінку паспаць. Так. Мы адпачываем, мы далей выходзім, ідзем направа. Вось так. Пакідаем пячору.
Калі што ў нас для у якасці ежы рагоз выкарыстаем, але нам трэба ісці. О, і ветер сціх. Выдатна. Тут яшчэ у нас ёсць мох. Пазбіраем. Шыкоўна. Мне вось толькі адзінае, што засталося, гэта пазбавіцца авітаміноза і клаўстрафобіі. І ўсё будзе нарм. Так, ВРВ, што па надвор'ю, колькі ў мяне мінуса, сёння зранку было аж на 15. А тут мінус 33 у гульні, калі табе цікавіць менавіта гульня. This pack is getting kind of heavy. Сёння машына ледь завялася зранку. Так, ужо цяжка ёй было круціць гэты халодны рухавік. Так, о, калі я не памыляюся, мы тут можам сустрэць аленя. Трэба глядзець ва ўсе бакі. Траву бачу, аленя не бачу. Ага, во. Можа, хтосьці запытаецца, навошта мне алень, мне ж ежы няма, вось навошта. То мы сабе хаця мяса з яго налупім і панясем у тую лакацыю, дзе будзем гатаваць. Малеча, спыніся. Нешта ты ідзеш так няўдала. Опс. Так, 7 кілаграмаў. Давай. Гэта добра. 25 хвілінак. Даволі хутка. Шыкоўна, так. Нам трэба толькі вось тлушч скінуць, а з гэтым мы пойдзем туды. Там нас могуць сустрэць ваўкі. Гэта я чапаць не буду. Ось, але дзякуючы таму, што у нас ёсць стрэлы, лук, мы ад іх пазбавімся. Так, ну і у цэлым усё павінна прайсці больш-менш добра. ВРВ, калі ласачка, націсні там магнатэрыю, каб праверыць. Учора ўсё працавала. Сёння не ведаю. Сёння неяк я забыўся сам пра... О, дзякую велічэзна. Тое, што трэба, дзякуй. О, я бачу толькі вушы, чакай. Чакай, зараз паправіць трэба. Зараз трэба паправіць. Вось так, павінна ўсё быць добра. Так, гэта нашы вітаміны. Чаму яна на хаду не можа есці? Навошта спыняцца?
Ось нам туди. Я думаю, тут памятаю, што тут недзе пячора яшчэ была. Але, мы павінны ўсё ж такі даходзіць да станцыі чыгуначнай. А дзе пікча? Пікча якая, дзе? Ты пра што? А, ты пра кота, мабыць. Ну, і толькі вушы там былі бачныя справа ўнізе. Праз тое, што акенца ўніз пайшло. Я яго падняў, калі што. Зараз павінна ўсё быць. Ну там гэту всраты рундук. Замест мема. А, ты пра куфар гэты. Дзе мемасы, дык ніколі ж не было на магнатэрыю. Дзякуй, Лёха, за магнатэрыю. Ну, ўсё правільна. Не было, на гэтае не было. Але я падумаю, я сёння зраблю. Сёння дадам. Мімас, каб быў. God, I need anything right about now. Так, ты зноў хочаш есць. І што ты, малая, жарэш, як не ў сябе. Так, вось там пячора, бачыце, вось гэтая сапля вісіць пасярод скалы. Так, тут больш-менш бяспечна, але вось там у нас будуць праблемы, хутчэй за ўсё. Бо 7 кілаграмаў мяса свежага ў кішэні гэта надта прывабліва ўжо для гэтых хлопчыкаў, якія атрушаны абадзяюцца па гэтай тэрыторыі. Мімас, каб нехта пісюноў матыляў, не. Я такім не займаюсь. Там будзе вельмі прыстойны мужчына, так бы мовіць. Так, ще ми тут возьмем шапшинки. Так, і тут возьмем зараз. Бо мне падаецца, у гэту лакацыю мы павернемся толькі заради аднаго. Не, двух. Дзве гэтае дасягненне, два дасягнення ў сціме. Яны прывязаныя сюды, гэта картограф, дзе трэба замаляваць лакацыю і пражыць 25 дзён у шахце Лэнгдон. I need anything right about now. Так, тут трэба быць вельмі уважлівымі, бо звычайна ваўкі тут і ёсць. Так, я батончык гэты з'ем. Вадзіцы вось гэты пап'ём. Паходзім. Так, труса бачу. Трус нам нічога не зробіць. Так, вось тут павінны ўжо быць, калі яны ёсць, ваўкі. Недзе тут яны і з'яўляюцца ў нашым аглядзе. Так, што там такое, чаму я не бачу, хто гэта напісаў, што напісаў. Гульня яшчэ доўгая. You mean trees? Because I'm gonna. Гульня па факце яна бясконцая. Адзіны канчатак у гэтай гульні гэта смерць персанажа.
Ну, мох, хай висит уже, ладно. Шипшину я возьму себе. Во, ёпці, ну... Яна даволі складаная ў сэнсе таго, што каб зрабіць усе гэтыя дасягненні ў Steam ці вось прайсці гэтую ну, тыпу сюжэт, які б мы зараз зачынілі. Вось наступную главу. Пахаваная рэха. Яно вымагае ведання механік, лакацый. Вось гэтага ўсяго. Таму, напрыклад, мы, мабыць, разоў 7 пачыналі ўжо. І да гэтага моманту яшчэ не даходзілі, но ў сэнсе таго, што каб пражылі там 50 дзён хаця бы, ці 70 дзён. Гэта вось наша першая, найлепшая спроба, дзе мы не проста выжылі, але яшчэ і зрабілі другую шубу. Ну, вось дзякуючы якой можам вось так лёгка бадзяцца, пераходзіць з лакацыі ў лакацыю, карацей. Больш-менш жыць і развівацца. Так, сюжэт ёсць, ён ужо скончыўся, ён яшчэ ідзе. Сюжэт яшчэ ідзе. Мы зараз скончылі толькі главу гэтага сюжэта. Якая скончылася тым, што мы знайшлі лабараторыю, у якой дзейнічаў Рюдзігер разам з камандаю. Вось, і знайшлі рэшткі галоўнага спецыяліста па бяспецы, гэта была жанчына, якая там у гэтай лабараторыі памерла. Вось, і яна напісала ліст, дзе яна прызнавалася ў каханні. Памятаеш, у чым на мінулым стрыме? Прызнавалася ў каханні гэтаму навукоўцу Рюдзігеру, які па факце з'яўляецца тым яшчэ чмошнікам і злодзеем. Вось, таму такая даволі складаная гісторыя ў іх узаемадзеянняў. А мы ж-то па факце вывучаем, дзякуючы гэтай гісторыі сюжэтнай, чаму ўзнікла ўвогуле гэтыя вось умовы, гэтыя абставіны, у якіх мы жывем, што няма электрычнасці, што нічога не працуе з электрычных прыбораў, што ў нас вось такія зянні, якія выклікаюць гэтыя магнітныя буры. Вось гэта ўсё пайшло праз даследаванні, якія рабіў Рюдзігер. Ён там нейкія выпрабаванні, іспыты рабіў на зямлі, падаецца, ці атмасферных нейкіх з'явішчах. І штосьці ў яго пайшло не так. А вось што не так пайшло, мы яшчэ не ведаем. Мы яшчэ шмат дэталяў не высветлілі. Я, наколькі памятаю, ежы тут не пакідаў ніякай. А можа, штосьці і было. Курпікі, чую, ёсць. І быў паляваць, дарэчы, але ж максімум каго палю гэта аднаго. Бо лук на іх вытрачаць я не хачу. Прыгатаванае мяса мядзведзя, шыкоўна. Пустяк. Значится, берем, запаливаем, сюда закидываем. Угу. Так, я думаю, что яна кудысьці павернецца. Глядзі, тут увогуле сама сюжэтная частка. Яна палягае ў тым, што гэтая дзяўчына, яе зовут Астрад, яна прыехала на гэты востраў, каб дапамагчы людзям, бо ёй кінулі вокліч «Дапамажыце», бо сярод людзей пачала распаўсюджвацца нейкая хвароба невядомая, а яна сама лекар. Вось, карацей, яна сюды прыляцела, але пацярпела катастрофу на самалёце, на якім ляцела разам з Маккензі.
Вось, і з гэтага пачынаецца гісторыя гэтага свету, што яны трапляюць проста ў невыгодныя умовы. Вось, спрабуюць выжыць разам з Маккензі, ну і пры гэтым дапамогчы мясцовым людзям, мясцовым жыхарам. Так, усё. Крыху спужаўся. Так, ну мы ж тут не цёпла. Давай мы так зробім. Гэта я бачыў у Рудзе, а пачатак маеш на ўвазе сюжэткі. Так, ужо хутка спаць. Рызыка клаўстрафобіі яшчэ даволі высока, але мы гэта неяк выправім. І ось, падаецца, тут усё ж такі яна расце, калі мы будзем тут знаходзіцца. Так, яшчэ акурат такі трэба будзе закінуць. Ось так. Та увайдзі ты, божух, на ногі падняць не можаш. Ось так. I'm not sure I can carry much more. Так, ну выдатна. Мы зараз тут прыгатуем гэтых 7 кілаграмаў, бачыце, ўжо. Блядь, ну падымі калені хоць крыху. Ну зусім ты дзёўка даеш тут. 45, добра. Так, давай, дзе тое мясо. Апошнія 2 кавалкі. Так, дарэчы, вада крыху ёсць. Зараз мы толькі вось скінем, я б хацеў усё ж такі пайсці ўпаляваць таго курпіка, вот чуеце, ён там квохча недзе. Зянне. Хаця б аднаго ўпалюем. Ён тут за дрэвам падаецца. Так, куды ён знік? Ці гэта простое, што ўжо ноч, тыпу, ён просто знікае як лось. Та ёпта. Ну літаральна хвіліны не хапіла нам. Собака. Пять хвилинок, 5 хвилинок. Wonder if I can drop any of this gear. Так, а давай-ка мы тут все ж таки не будем гулять. Ось так зробим. Походники нам потребные заўсёды. Спокойно себе. Покладем зараз ось так.
мы тут, можа, запарым гарбаткі? Вось, напрыклад, так. Усё. Тут хаця б дробныя, але прыпасы ёсць. Ужо прыемна. І колькі у нас тут ще засталося? Усё, нічога не засталося. Так, ну пакуль што так і будзе, значыцца, ваду. Та не хачу з тобой размаўляць. 21 хвілінка. Вось так. Зараз, карацей, будзе вада гатова, будзем лягаць спаць. I'm so tired I could lay down right here. Так, а тут можна пакінуць, наколькі я памятаю, ёсць у нас гэтая бляшанка ж, правда? 3 літры. Так, ось яна ёсць. Усё. And this pack is getting Лягаем. heavy. Так, ще ноч, пару гадзін. До речі, добре спала. Значить, це можна ось так зробити. І ще ХП доволі шмат аднавіла. Ну що, виспалася. Видатно. Тільки що завіруха ніяка почалася. Це просто ветер. Поки що просто ветер. Так. Попили, поели. В принципе, можно идти. Давайте выясним, только высветлим. Куды мы идем и навошта? Так, наш ще один стрел гэтага хопить. У нас 12 стрел было, засталося 11, правда? 8 плюс 3 – 11. Нам треба нарабіць стрел, бо у нас 6 наконечников маецца, що зараз будзе вось гэты 7. Ну, магчыма, гэта вось 8. То бок 8 стрелак, а на 8 стрелак мне патрэбна 2 галіны. Высушаныя бярозавыя. Так, вось гэта трэба адрамантаваць, дарэчы. Ёсць, на адзін ремонт ёсць, і одна галінка ёсць. Так, мы можам зараз пайсці на чыгунку разбураную, і там нармалёва так палутацца, папаляваць, і зайсці на тую сядзібу, каб перанесці лут адтуль, бо я памятаю, мы там да халеры пакідалі скуры усялякія і гэтак далей. Так. Так. Можна будзе там аднавіцца, адзінае толькі я не ўпэўнена наконт стрэл, што мы там адновімся па стрэлах. Бо бярозка дэфіцытная. Халера, не памятаю, ці яна там ёсць на чыгунцы. Ну, ў любом выпадку, давайте спачатку на чыгунку. Так, вось мы адсюль пойдзем. Чакайце, так, і па гульні. У нас зараз пачынаецца глава «Апошні гарызонт». І ён хоча, каб мы увайшлі Sanded Pass to look for evidence of Rudiger's escape. Гэта нам у локацыю, якая тут знаходзіцца. Праўда ж? Вось яна, так. Мы тут былі, дарэчы, толькі што. Па чыгунцы шлі. А на гэтую можна прайсці, там будзе такі
Проход караценечкі. Ага, і ось я наколькі яе памятаю, там вельмі мало рэсурсаў, шмат ваўкоў, то бок без стрэл мы туды не пойдзем. Галоўнае гэта аднавіць стрэлы і... А вось што па ежы? Ежы там удосталь. Бо там ваўкі звычайныя, шэрыя, у асноўным. Пумы дзве было, наколькі я памятаю. Медведь. Адзін. Калі не памыляюся. Так, ну што? Як мы будзем пачуваць сабе на звонку? Херова, 23 мінуса. Мы не добяжым. Не добяжым, каб нам было цёпла. А вельмі б хацелася, слухайце. Нам няма чаго тут сядзець. Невядома, у нас магчымасць-то ёсць, бо мы сюды ежу прынеслі. І ваду сабе напарылі, але ж сядзець, што час губляць, правда? Такое сабе. Тым больш, што... Давай паглядзім. Паглядзім, што ў нас тут ёсць у сэнсе ремонту. Так, сюды... Ёсць. 5 гэтых патрэбіцца, 2 тканіны, гэта ў нас ёсць, 45 хвілін. Ну, давай. Оп, і чуеце, як усё сціхла? Ну, ці не цуд гэта? Вядома, што цуд. Ну, гэта мы так вось адкладзем. Все, ходім. Так, толькі трэба памятаць пра тое, што нам трэба зноўку будзе курпіка залутаць аднаго хаця б, а то і 2, бо на адным толькі 4 пера. А нам трэба для ремонту 5. Ну і адпаведна ветер краху сціх. Ён у спіну шчадзьмуе, так што пражывем. Дарэчы, ці у нас ёсць галінка нейкая, каб мы маглі сабе паходнік запаліць? Бо ў такім надвор'і паходнік запаліць можна. Халера, такі ветер, слухайце, ні однай палкі не ляжыць на снезе. Это что такое? Где палки? Кабас, холера побрала, ну. Трус. А, не, курпик. Ну, ты серьезно? Какой... О! Давай-ка мы где-нибудь тут сховаемся за каменчик якісьці. Зараз себе гарбатки напарим. Походню возьмем. Так же ж. Во. Шиковно. Come on, little fire. Размяшчаем. Цікаво, чаму гэтыя 2 кубачкі яны тут пазней ляжаць. Oh, so cold.
Ось так. Один і давай другі. Даецца на гэтым усё. Халера спалак, вогнішча было лепей зроблена. Так, зразумела. Чым з вугалля. Ну, маецца на увазе, што паходнік лепшы дастаў з такога вогнішча. А я думаў, мы ў такі вецер пройдзем. Так, бліжэй да скалы, тут цеплей будзе. Вось я зараз сабе думаю, ці мы пройдзем праз гэтыя туннелі без паходні. I'm not sure I can carry much more. Так, давай павернемся ўсё ж такі. Бо яна мне неабходная. Ты серьезно? Ты мне не дасі развесці па вогнішча зараз? Паскуда. Ай. Ну давай. Чыгунку бачу пад нагамі рэйкі. Вельмі слаба, але бачу. Did I say I hate being cold? Because I really do. Так. Гэта мы, цётка, чулі ўжо шмат разоў. Так, сюды налево. І глядзі, тут, оказывается, можна прайсці. Не так ужо і цёмна. Толькі шкада, што без паходні, простое, што... Шкада, што тэмпература ўсё ж такі ніжэй. Так бы было б на 3 градусы вышэй. І так было б халадно. Паказвае -8. Па адчуваннях. А з паходняй было б -5, падаецца так. I wonder if I can drop any of this gear. Так, рэйкі бачым. Перад носам. Галоўнае, што бачым хоць неяк. Так, добра. Мне падаецца, мы ж там мядзведзя не так давно і забівалі, правда ж? Месяц гульнявы яшчэ не прайшоў. То бок, каб нам мяса нейкага назапасіць сабе. Ну, ўсё тут воблака ўжо паўсюль. Таму немагчыма было развесці вогнішча. Калі там лось будзе, то мы яшчэ мяса сабе возьмем з гэтага лося. If I don't warm up soon. І то будзе добра, тому што з мядзведзя там засталося прыблізна 10-15 кілаграмаў. Мабыць, кавалачку, я ўжо не памятаю, мы з сабой 10 забіралі, цягнулі сюды ў забруджаную зону. Так.
Зараз у нас здароўе будзе зніжацца праз тое, што ў нас абмаражэнне гэта... Блядь, што ты мяне пужаеш, паскуднік. У траве там, бляха, схаваўся. Гаўняшка. Не, ну ты разумееш, що ён гэркае на мяне. А, ён там трусаў бачыў. Гэта ён не на мяне гэркае. Так, нам трэба спяшацца. Нам трэба спяшацца на рамонтную майстэрню. Там сагрэемся. Мабыць, сёння яшчэ паспеем збегаць, аблутаць тую сядзібу наверсе. Толькі... А, ну гэта шуміць вада, падаецца. Гэта не вецер. Праціснулася. У мяне гэты момант заўсёды цешыць, таму што яна звычайна тут не праходзіць, трэба на гэта ўкленчыць, каб праціснуцца і на кукішках прапусці. Вось, а тут трошкі ўлева, трошкі ўправа, і ўсё ж такі прайсці можна. Гэта вельмі зручна, калі ты цягнеш валоку тое самае ж. Калі табе трэба, напрыклад, там 20 кілаграмаў сушанага мяса цягнуць з сабой, каб працягнуць у шахце Лэнгдон. Давай-ка мы пойдзем у пячору сагрэцца, каб нам так не было халадно. This pack is getting kind of heavy. Так. Все цудоўна. Сядаем, адпачываем. Оп. Все, нам цёпленька. Ідзем зноўку на гэты мароз. Вось нібы сонейка ёсць, а распаліць вогнішча няма. Таму што ўсё зацягнута аблокамі. Так. Заўсёды забываюся, што тут трэба налева. А яшчэ ведаеце, што можна зрабіць? Разбітая чыгунка. А чаму б нам не збадзяцца на лакацыю каля ГЭС, якая там таксама пераходная, бо там, да, халеры гарбаты бярозава ёсць. І гэта было б цудоўна з таго пункту гледжання, што ў нас была бы крыніца гэтага вітаміна С, гарбатка была б. Там ужо гэты ГЭС і лакацыю, як яна там звецца, божа, загадкавае озера. З іншага боку можна было бы і рыбы сабе насмажыць.
Так, ну тут бачно буде ці не? Ось щось тут такое, ну зусім уже не бачно. Я пам'ятаю, що тут недзе був уваход. О. Валера, усё, фу. Нішто сабе, кошка. Ты даешь. Вось яны, бляха, плюсы того, что сонейка у выкенца не светить. Оказывается, тут можно проходить и без ліхтараў усялякіх в руках. Ну, вядома, калі гэта дзень. Мабыць, увечары тут нельга прайсці, бо асвятлення агулам не будзе. Обана. Цемра і цішыня. І музыка нават не грае. Гульнявая маецца на ўвазе, вядома. Адзінае, што не хочацца ісці далёка праз гэтую разбураную чыгунку, бо там шчыліна на той бок. Гэта менш, чым мы зараз гэта ідзем па адлегласці. Ну, карацей, трэба падумаць. В гэтым ёсць сэнс, каб схадзіць за бярозавай карой у гэтую лакацыю. Я бачу свет у канцы туннеля. I wonder if I can drop any of this gear. Ну вось мы выйшлі на разбураную чыгунку. Это мы все подберем. Там нейкая пашвара ў жураве. Чую гэркае. А ён дзе? Ён на гэтым баку. Ой, гульня, бляха, падкідае нам тут сюрпрызаў з гэтымі ваўкамі, якія рэсаюцца ў такіх мясцінах. Чапаць я яго не буду. Бо ён нам не патрэбны. Нагадаю, што ваўчанае мяса зусім не каларыйнае. Яно як трусінае. Няма сэнсу яго лутаць, калі ёсць магчымасць лутаць штосьці больш. Добрае, так. Не падалося, а то я падумаў, што мне падалося ўжо. Ось он. Ідзі. Так, аднавіліся абсалютна ўсе ваўкі. Так, падымацца нам нельга, бо ён нас пачуе, адразу атакаваць будзе. Мне гэта і не трэба. Мне трэба яго вось так з кукішак гэтых садзіць проста яму стралу паміж вачэй. А ён, бляха, ўжо павярнуў іншы бок.
Чуєш, Шери? Ходи до мене. Цікаво, хто з нас драпежник, да? Ось так, ось. Трус. Ну, ён його з'їв, подається. Адзем туди, троса не чапаем. Вядома, што ён нам спатрэбіцца, калі мы тут зачысцім усё. Трэба гэта мець на ўвазе. Так, там, наколькі я памятаю, тут труп. Ай, курпики. Давай мы забьем курпика. Шкода-то, что только одного. Так, выкладем простой, каб нас не чули волки. Потім повернемся за трусом і за курпиком сюди. Не чапай. Поздно. Поздно, Лёша, поздно. Ты не поспел. Так, ось тут добрый огляд на мясцовасць, каб побачыць, ёсць ваўкі. Но яны тут будуць. Ваўкі все не будуць, тут будуць по-любому, тому что мы тут уже не были больше за тыдзень гульнявы. Калі яны зараз тут не з'явіліся, то не з'явяцца проста пасля перазагрузкі. Вось, напрыклад, як мы зараз зойдзем у гэты будыначак, каб сагрэцца. Не бачна, слухайце, ён звычайна вось тут ходзіць каля гэтай будкі. О, свежая оленіна яшчэ. Ачмарэць. Ачмарэць, у нас тут оленіна ёсць свежая. Так, не чапай воўкі, фас старога. Kind of heavy. Не дачакаешся. Гэтага табе ўжо не. У нас тут вады мала, наколькі я памятаю, так. Все правильно я памятаю. Сюды мы скидаем галинки. Две возьмем с собой, хотя не. У нас вот что есть. Вечер. Вечер. Слухайте, Соника садится. Как там наша клаустрофобия? Ёсць. Зараз пакуль мы граемся, паперапрацоўваем гэтыя паходні ўсе. Сідор, вітанкі, рады цябе бачыць таксама у чацікі. Так, ну, бляха, ну зусім не застаецца часу. Бачыце? Соніка дастаткова нізка ўжо. У нас палова стомленасць яшчэ. Цягавітасці вывучаюся. Вот, тут, бачыце, тут скура вантробы, а медведя яна нават не высохла яшчэ. Так, агледжана, вось пустую. Гэта я дзеля чаго? Дзеля таго, каб пазбавіцца рэчаў, якія мне не патрэбныя зараз будуць з сабой. Так, бо мы адтуль пацягнем зараз шмат скур.
Ножовку, сякеру. Сякера была, не была? Не было, падаецца. Літаратуру гэтую. Лук патрэбны, каб адбівацца, бо ваўкі аднавіліся. Інструменты. Сякеру. Так, паходні. Хай будуць. Дзве на ўсялякі выпадак, а то я ж не ведаю, што там мяне чакае, як мы там 34. Ну все добра, хадзем. Хадзем у тую сядзібу, вельмі спадзяюся на тое, што па-першае, мядзведзь не аднавіўся, а па-другое, ваўкі не вельмі заклапоціць мяне. Так, тут усё больш-менш. Так, на возеры чыста, бо я пакуль назіраю такую карціну. На возера чыста, ўсё. Так, тут пакуль што таксама нікога не бачу, за гэтым пагоркам можа быць хтосьці з ваўкоў. Так. Ну, пакуль што ціха. Лося я таксама не бачу, так? Або, можа, не сёння. Мы яшчэ заўтра сюды павернемся. Але лося няма. Так. Ну, не бачу, насамрэч, пакуль. Ён бы ўжо дзе-небудзь там рогамі сваімі засвяціў бы. Так, колькі прыблізна гадоў гераіне? Каля 30. Ну, ім абодвум, і Маккензі, і Астрад, яны прыблізна аднаго ўзросту. Вітаначкі, Рэйвен, ого, даўно не было табе ў чаціку. І за акном, і ў экране аднолькавае файнае надвор'е, кайфую. Ёсць, такое ёсць. Няма на што скардзіцца, праўда? Так, там я памятаю ўсё ж такі, калі тут ваўкоў не было, то вось тут яны мусова што будуць. Я ўпэўнены, бо нас тут не было больш за месяц. Па-любому адновяцца. Так, туды не. Туды мне не трэба. Мы там луталі гэтых аленяў, якія там ляжаць. На возера зараз вось выйдзем, там павінна быць 2. Але... Слухайце, ну пакуль што ціха. Стой. Дрова патрэбнае, дрова бяром. Так, я на ўсялякі выпадак абыду гэтыя возеры, каб знянацку не натрапіць. Так, героиня, я думал, что мужик, ну ты же обираешь себе персонажа, с кем ты гуляешь, с мужиком, и с женщиной, то это просто выбор, демократия. Так, трус. Трус это добро. Раньше так само забираем себе. По-моему, холера его ведае, коли сюда повернемся ще. Хутчэй за ўсё ніколі. Так, ну ваўкоў няма. Ваўкоў няма, што цікава. Цвілое мяса ваўка прыгатаванае, сапсаванае, знішчанае.
Гэта мяса мяне не цікавіць. Калі ёй каля 30, тады рабіць шматкі. Ты бессаромны просто чалавек. Во, бярозачка, вось яна. Клён 1. Вось заради гэтага і варта было сюды вяртацца. Так, шведр забіраем. Што тут ляжыць? 23 кавалкі. Забіраем. Так, грэемся. А мы тут, слухайце, нармалёва так сядзелі. Дарэчы, гэта забраць. Гэта забраць. О, соль. І соль бы забраць. Як мы ўвогуле тут... А, ледзь ногі валачэм. Але рака, як же ж хочацца соль забраць? Гульня, ты што робіш? Ой, нам і так цяжка, і без солі. Так, дзяўчына, давай хутчэй сыгравайся, нам ісці зараз трэба назад. Гэта будзе крыху цяжэй. Так, рэаліці жыцця. Ну так. Гэтага не пазбегнуць. Так, у нас там ёсць што патрушчыць. Вось гэта. Так, ну паколькі тут было даволі багата бярозак, адназначна, значыцца, мы будзем збірацца менавіта ў гэтай лакацыі. Я, магчыма, ўсё ж такі за гарбаты бярозавай збегаю у суседнюю лакацыю. Мне там спатрэбіцца на гэтае менш аднаго дня. Эй! Всё, ляцім. Ляцім дамоў. Каб у нас не быў перагроз, то можна было б скарыстацца і тросам, каб спусці. О, ще тут рэйша. Будзем чым заняцца ў хаце, пакуль будзем тут чакаць сну свайго, бо ў нас цягавітасці яшчэ палова, можна падбегчы, дарэчы. Калі ажно палова, то можна і павытрачаць яе. Бо інакш будзе цяжка засынаць. Ужо ноч амаль, што бачыце, вечар цёмны. А ў нас яшчэ цягавітасці зашмат. І вось чуеце, мы былі толькі што каля возера, ніхто не выў, а зараз воўкі пачалі выць там. Вось такія, як кажа Лёха, рэаліі жыцця з гэтай гульнёй. Нікога не бачыш, заходзіш у хату, выходзіш, а ўжо чакаюць цябе. Таму булкі трэба трымаць у тонусе. Пастаянна. Ён там недзе справа. Хто ж так адчыняе браму? Магчыма, кагосьці будзе пытанне, а чаму гэта я такі... Як гэта называецца? Не абярэжлівы, а... Ой, халера, выскачала з галавы. Цывілізаваны. Што браму за сабой замыкаем. А гэта патрэбна толькі дзеля таго, што вось на гэтай кропцы, дзе я зараз іду, з'яўляецца звычайна два ваўкі. І калі брама будзе адчынена, яны туды зойдуць
І там не будзе бяспечна ўжо. Сраку надзяруць, як мае быць. Так, я тут залутаў гэту шыпшыну. Так, усё залутана. Ух, я зараз спужаўся праз гэтай карэнні. Я падумаў, што гэта лось стаіць. Аж мырыць. О, назянне ў нас тут будзе зараз, падаецца, бо распагодзілася. А блокі павыдувала. Так, быццам бы ў рэальнасці яна ім Cold. перашкодзіла. Брама зачыненая? Лічу, што так. Цалкам абгрунтавана, калі такое адбываецца, што ты браму зачыняеш, а ваўкі ўжо туды не пойдуць. Так, усё. Ну, трэба будзе, ведаеце што? Трэба будзе адзначыць сабе ў запісах нашых. This pack is Усё, becoming тут heavy. цёпла. Давай мы тут паглядзім. У нас тут запісы, тут, дзе нашыя нататкі, вось. Уцешная даліна, возера. Гэта у нас разбітая чыгунка. Так. Чыгунка. Дакладней, гэта будзе сядзіба. Нас там засталася соль. 10 кілаграмаў. Вось такія справы. Калеры ўжо не бачу. Так, што мы там скуры паны гэты паналуталі, так? Фотаздымкі, давай сюды. Адмена. 4 скуры. Да халера. Гэта было так. Ну, гэта хай ляжыць ужо у кішэні. Я пра бярозкі. Трэба чакаць раніцам. Мікрахвалёвка. Што там такое? Што гэта было? Я нічога не бачу, у мне ўсё чорнае. Алло, пачынаецца ззянне. Ну давай уже запальвайся, ну. Пачалося і знікла. Вось мой ложак. Шафу открыть, так. Шикоўна. Шикоўна. Мы тут лёгка сабе адрамантуем нагавіцы, боты. Вантроба ўжо да халеры. Так, там у нас была ж скура медвежая. І таксама на рамонт спусцім. Тым больш, што у нас... нам не трэба, дарэчы, 5,1. Заради 9,1 градуса, мне падаецца, скуру не трэба вытрачаць. А вось тут 23%. Тут больш, то бок вось гэта трэба пачыніць. Адрамантаваць. Ну шо мы тут? Што паказваць па тэлебачанню мясцовым? Хтосьці там, бляха, злуецца і скроліць сайты.
каністра з палівам. Гэта нам трэба. Оп. Гатова. Вусатага. Калі яго і тут паказваюць, мне падаецца, гэта ўсё. Так, чакай. Камп'ютары вось так калі адысці, то тут будзе ложак, не? Красла металічнае. Ай, ну, прыйдзецца паглядзець усё ж такі наўкола. Вось сюды. Ложак, лягаем спать. 7. Да, прикмета такая, так. Народная уже. Так, ну что мы там себе, як пачуваем? Добра пачуваем, толькі што. Ой, да раніцы трэба дачакацца. Рана яна прачнулася, вядома. Будзе сядзець. Ще не все. Ну, так уже лепш. Попілім. Так, где у нас там бачу пательню мы забрали ж сабе. Тут пакінем. Вы бачите, толькі одна бляшенка. Больше нічого. Так, ежа у нас тут. Что з надвор'ем? Так, ну можна. Можна, до речі, приготувати собі води тут. Come on, little fire. Come on. Давай мы приготуем это мясо, то что оно лежит 40 хвилинок, так? Ну, пойдем. Напарим себе воды, покуль там мясо готовится. Так, ну и покольки у нас на дворе неблагое, то недзе там у середине дня можно спокойно сходить за бирюзовой корой. А павярнуўшыся сюды яшчэ вытраціць наступны дзень на вырабніцтва стрэл. Каб у нас было дастаткова іх на гэтую лакацыю. Так. Вода. Вода. Так, выдатна. Приблизно на 3 гадзіны. Ось так. Прыручы ваўка немагчыма. Яны не паддаюцца тут. Так, што мы можам зрабіць, пакуль мы чакаем паўгадзіны? Па-першае, што ў нас тут ёсць? О, у нас тут яшчэ ёсць. Інструментаў да халеры. Шпеер, толькі навошта? Тут у меня что, трусиная скора? Ты подумай, может мне спотребиться ремонт зараз? Гэта обдробить. Так, дрелка есть. Гэта взять. Колькі ты хочешь, каб я вырабляў дрелка стрелы? 30 хвилинок. Добра.
Ну, треба було заставатися. Мається на увазі, що зробити було. Так, як там наше м'ясо? Какое надвор'е, а? Тільки погляді. Так, это я потім перепрацюю. Давай ще воду. Any of this gear. Все, шиковно. Можемо зробити собі зараз дрилці. Так, почав. Ось коли будем ближе до середини дня, это буде означати, що все, нам 100% треба їсти. Головне тільки, каб не сапсувалося на дворі там. Буде вельми кровно, коли сапсується. Давай ще 2 літрики. Так, наступне. Древка, так. Гэта у нас ужо 3 плюс 3, 6. І ще у мене було 2. То бок у нас повинно бути 8. Зараз ми гэта проконтролюємо. 6 хвилинок. Давай поглядим. 8. Правильно. Так, это у нас просто стрела. Сколько у нас наконечников? Тут только один. Чому? Потому что я покинул наконечники у шафе. Идем у шафу. Як, до речі, наша скура. Угу. Подається просто шиковно. Шкода только, что 21 отсоток, а так. Шиковно. Чекай, я ж сюди кидав, правда? Наконечники. Не, пусть сюди. Это мне все. По сутности треба с собой тягать. Pack is getting too heavy to carry. 50 килограмм. Аж мрыть. Так, покольки у нас тут плитка. О, бутылька воды, это у нас якие. Чому я не могу кинуть? Йоу, а що здарилося? Чому я моркву не мог кинуть? Что за диво дивосное? А тут могу. Так, бутылька. Давай моркву сюда. Так. Пятнадцать хвилинок. Амаль что середина дня, добре. I'm not going to be able to carry this load for much longer. Давайте опошнее. И будем выправляться за корою. Так.
Спраўдзіць. Гэтых дастаткова 7. А у нас их 8, значыцца добра. Это можна сюды перасунуць. Так, і давай тканіну. Не можаш. Добра, нічога. Гэта мы як-небудзь ужо. Так, морква... Яе інтымная цацка. Так, тут у нас смецце, значыць, давай сюды. Перадай усё. Так, колькі мне трэба? Мабыць, 4. Дастаткова. А вантробу одну возьму, каб магчыма паглядзець, ці нам трэба рамантаваць пальчаткі нашы. Так, пакуль што ўсё. 43, усё добра. Дзе ты? 92, не трэба нам рамантавацца. Значыцца, гэта скідаем. Усё, зараз мы выкідаем усё лішняе, каб нам проста схадзіць залатацца, а лішняе гэта значыцца і дрэлкі. Пусты. Ось сюды давай. Пер'е, усё гэтае. Так. Дрэлка. Давай гэтае. І вось гэтае, вядома. Так. Інструмент таксама тут пакінем. Мабыць, слухайце, сякеру я таксама тут скіну. Ножоўка ёсць, калі што, калі мы знойдзем нейкае дрэўца. Так, паходні ёсць. Колькі? 4 кілаграмы больш. І не трэба для кары дакладна. Так, 4 хвіліны. Колькі нам трэба хвілінак, дарэчы? Літрик 27. Так, гэта мы падымаем. Гэта мы. Ось так. 18:36. Приблизно так. Усё попілі. Так, галінкі у меня там былі нейкія ў кішэні, правильно? 4 было, кинуть 2, одну себе покинем. На выходных не стримишь? Не. На выходных я за семьей занимаюсь. И перекладами, коли есть час. Ну и, отповедно, в неспешном темпе часом гуляю у танки. Коли что, так. Ось шикарно просто. Соника. Все, что тебе треба. Я ж праз гэта і стрымлю з раніцы, каб не адрываць час ад сям'і, таму што ўвечары, калі ёсць магчымасць пасядзець разам, я лепш пасяджу разам з усімі, чым буду гуляцца. Мне троху іншыя прыярытэты. А калі вось я зараз адзін у хаце, толькі малы ёсць. Вось, які там займаецца сваімі справамі звычайна ў гэты час, то чаму б і не пастрыміць? Ну, вядома, калі працы няма. Гэта асноўны аргумент. Так, падалося, што нейкія крокі былі па снезе. Так, святы чалавек не, Лёха, не святы. Ніхуя не святы. Ты як не заві, а вельмі далёка ад святасці. Дасведчаны, можа быць, так. Арганізаваны, так. Бо ёсць некаторыя моманты, якія у сябе вельмі паважаю. Вось. А так, каб казаць, што штосьці звышнатуральнае. Я вось, дарэчы, чаму працую праектным менеджерам, каб ты ведаў і разумеў. Таму што я не ўводную сваёй працы, калі б я чымсьці займаўся ў жыцці, я не займаўся гэтым так, каб можна было сказаць, што вынік, які атрымаўся, ён ідэальны.
Блять, ну, добра. Такога ніводнага разу ў жыцці не было. Усё роўна нейкая лухта здараецца, усё роўна нешта вылазіць, усё роўна нешта там хібнае такое. Вось, я такі ведаеш, вельмі сярэдні чалавек, невыбітны. Вось, і пры гэтым пры ўсім, бачыш, знайшоў сябе менавіта ў праектным менеджменце, хаця пачынаў як праграміст-распрацоўнік. Так. Святы чоловік сідорче. Ні, хлопці, неправда. Так, ось зноў самакритичне. Ну, блін. Самакритичне. Тут і все равно, як ні круці, але чоловік так уладкаваны, слухай, у сваім жыцці, у сваім розуме, што ты не можаш пастаянна сябе гнабіць. То бок, тое, што ты называеш самакритичным, гэта просто простое, што, типу, я ведаю свае слабыя бакі. Так, вось толькі праз гэта. Хаця ж, ну, па факце, як яно звязана? Да па факце ніяк. Гэта нічога, яно ж не дае табе па жыцці, апроч таго, што ты, напрыклад, я на сваім месцы, я не сунуся і не кажу, што я там, блядь, з best of the best у чымсьці. Гэта адзінае, мабыць, з чаго я не раблю. Так, а у нас... Чакай, схавайся. Ёсць адзін. Гэта на той выпадак, калі нам трэба будзе пасядзець у пячоры. А нам, мабыць, у пячоры лепш будзе пасядзець, простое, што мы зараз змерзнем, і у нас клаўстрафобія яшчэ, ну, карацей, свае плюсы ў пячоры ёсць. Трымайся, дзеўка, трымайся. Так, мне табе вырашаць. Добра, я прыму да ўвагі гэтыя словы. Што не мне вырашаць. Так, давай, пераставляй свае кульцяплі. Хутчэй. Інакш мы шмат згубім хп. Бегчы не пабягу. Так, ён не быў твар нам дзьмуе гэты вецер, ці не? Не пабягу праз тое, што стомленасць вырасце цягавітасцю падзей, такім чынам нам гэтыя сілы спатрэбіцца на адваротны шлях, мне падаецца. Усе са сваімі касякамі. Менавіта, Лёха, абсалютна правы. Ва ўсіх ёсць шмат касякоў. Проста, што можа чагосьці незаўважна на першы погляд, але хапае ва ўсіх. Абсалютна. Тут ніякіх выключэнняў няма. Таму мне вельмі падабаецца назіраць за палітыкай, дарэчы, менавіта праз тое, як некаторыя палітыкі заўсёды кажуць, што яны проста, бляха, без граху. Як нам казалі ў маім дзяцінстве, ні кроплю ў рот і ні сантыметра ў сраку. Яны вось усе такія амаль што. Проста, бляха, абразчыкі. Ты глядзіш такі...
Ой, я памыліўся. Блядь, я памыліўся, хлопцы. Я пайшоў з гарбатою, а я зусім... Не... Я забыўся, што я зусім у іншым баку знаходжуся. Вось прабадзяемся наўпрост туды і абратна. Просто... праз бязглуздую галаву. Гэта ж зусім іншы бок. Адлюстравальна проста. Мы у гэтую самотную дрыву выйшлі. А тое, пра што я кажу, дзе гэтая бярозка, яна там знаходзіцца яшчэ праз гэтую лакацыю, потым праз загадкавае возера трэба прайсці яшчэ цалкам. Не. Яно таго не вартае, тым больш, што мы пойдзем у новую лакацыю, дзе мы нічога не луталі, то бок там шыпшына будзе і ўсё такое. Нам лепш проста ісці тады ось той бок. Шкада, што без бярозавай кары. Але гэта лепш, чым ісці за ёю. Бо да яе вельмі далёка. Запіздзелі? Не! Гэта я быў упэўнены, што я іду правільна. Нават калі б не адвярталі ўвагі маёй ад гэтага працэсу, я бы ўсё роўна туды пайшоў бы. Ты разумееш, нейкі альцгеймер ужо. Ты вось гуляешся даволі даўно, а можа гэта не альцгеймер, гэта хутчэй проста спецыфіка бягучай, як бы мовіць, жыцця, можа быць, што занадта шмат інфармацыі вакол цябе заўсёды круціцца, ты пераключаешся то на адно, то на другое, то на трэцяе, і так вось па колу гэтым бегаеш з гэтай інфармацыяй. Яна проста замяшчаецца ў галаве. Я калісьці памятаю студэнтам быў, я вывучаў гэтае пытанне, звязанае з псіхалогіяй і памяццю, асабліва, асабіста так, як асобную рэч ад усёй псіхалогіі. Там вельмі цікавыя рэчы ў гэтым усім ёсць. Як наш мозг запамінае, як ён памятае, як ён апрацоўвае гэтыя ўспаміны. Карацей, там даследаванні вельмі шыкоўныя, мне вельмі падабаліся. Вось. А тут яно проста... Вось гэтая бязглуздасць, якая адбываецца, праз тое, што ідзеш, і потым такі, гэта ж зусім у іншым баку. А яно ў кароткім часе. І ты разумееш, наколькі ты ідыёт, у сэнсе таго, што часам ты ўпэўнены ў чымсьці, бо ты гэта памятаеш 100%. Вось. І як зараз ты ідзеш у лакацыю, і ты думаеш, што вось яна з'явіцца, зараз загрузка пройдзе, ты там, дзе мусіш быць, і яно такое, хер табе, ты з іншага боку заходзіш. І думаеш сабе, а твае ўспаміны там 10гадовай даўніны уяві сабе, у якім выглядзе, у якім стане яны зараз. Разумееш, што бок, ты не можаш быць упэўненым на 100%, што ты памятаеш абсалютна ўсё, што яно менавіта так і было. Я таксама псіхалогія, але ў рамах педагогіцы вывучаў. Не, я проста вывучаў для сябе. Былі пытанні, якія вітаначкі, олдскул вітанкі. Але пра механізмы памяці таксама праходзілі. То бок ты ведаеш пра тое, як памяць замяшчае ўспаміны, як яно улагоджвае іх, як яно іх змяняе, праўда? Карацей, мы прашпацыравалі. У нас быў шпацыр. Вось, проста дзеля таго, каб падыхаць паветрам. Так, во. Карацей, гэта ўсё вельмі прышпільна. І зноўку ты гэта суадносіш з тымі ж палітыкамі, зноўку паўтаруся вось гэтая мая цікавасць да палітыкі. Таму што у гэтых людзей яны жывуць нібы ў іншай рэальнасці. У іх усё па-іншаму. Эфект Мандэлы адзін з іх. Гэта адзін з іх.
Давай, з'еш. Так, зараз сагрэемся. Ну, дарэчы, можна зрабіць будзе стрэлку, падаецца, каб саграцца. Так, зараз пап'ем. Будзем рабіць стрэлы. Яшчэ зараз, калі сагрэюся, схожу ўсё ж такі на возера, пагляжу. Так, мне гэта ўсё трэба, вось гэтае трэба, гэтае, вядома, трэба, і вось гэтае ўсё мне трэба. Усё, вырабляем простую стрэлку з дапамогай гэтага. Так, зараз мы гэтае скінем. Толькі заради таго, каб схадзіць праверыць, што там на возеры дзеецца, каб... Чакай, а дзе наканечнікі? Аво. На возеры дзеецца, дзеля таго, каб не прапусціць, можа, які лось будзе, бо, ну, ласіная скура мне патрэбна, у мяне заплечнік ужо вельмі у кепскім стане. Але для мяне супакоіла адно, што галоўная частка механізму памяці — гэта яе забыццё. Так, гэта праўда, то бок гэты механізм, дарэчы, што вельмі дзіўна, дасюль яшчэ не зразумела, навошта гэта мозгу. Просто хіба што такая фіча ў выніку эвалюцыі з'явілася дзеля таго, каб чалавецтва не ганьбіла само сабе. Але механізм шыкоўны. Так, ну лося нема. Лося нема. Добра, хадзім. Вяртаемся, паробім стрэлак, заўтра прачнемся, зноўку паробім стрэл. Ну і як там у нас па часе? Слухайце, ну, мабыць, мы нават сёння і зойдзем на лакацыю, дзе нам трэба далей шукаць сляды Рюдзігера. Пахавалі неяк хутка. Вось, а то зараз ужо нават і падрыхтавацца паспелі. Толькі вось я не ведаю, ці мяса з сабой браць. Вядома, што трэба ўзяць з сабой будзе мяса. Бо як жа ж без мяса ісці? Ну, хаця б 2-3 кавалкі ўзяць, каб не пакутаваць моцна. Так, з глузду з'ехаць можна, каб памятаць усё. Дык так і адбываецца. Ёсць жа ж людзі, у якіх гэты механізм, ён зломлены. Вось, і яны, па сутнасці, яны вар'яцеюць. Рана ці позна, але вар'яцеюць. Так, сюды, давай яшчэ. Так. Мабыць, без сэнсу. Ужо. Давай мы... Ой, не то. Вось гэта. Так, што б я хацеў? У нас у інвентары даволі багата ёсць, даволі шмат ёсць рэчаў, якія трэба пакінуць, нам з сабой не цягнуць на тую лакацыю. Як мы сябе пачуваем? Кепска пачуваем, вось што я вам скажу. Нам трэба нейкае іншае месца. О, дарэчы. Для адпачынку, а там мы таксама будзем... Там ангар ёсць, дзе мы можам спаць. Но спадзяюся, што клаўстрафобія не пачнецца ў нас. Інакш нас просто прымусяць 10 дзён спаць, 10 сотняў спаць звонку. Так, давай гэтая гарбата. Я б гэту гарбату не піў. Давай,
спать. Так, аби старий не забувся стрими проводить. Так, коли я забудуся стримить, гэта будзе гамон, мне падаецца ўжо. Як мы там? Пакуль што трымаемся, але гарбаты трэба шмат піць, слухайце. Так, дайце ўзгадаць. Што там ад нас будзе патрабавацца на гэтай лакацыі? Хоць забей, уже не памятаю. Нам трэба нешта знайсці. Я так разумею, нам трэба у абсерваторыю схадзіць, правда? Reach the weather station. Так, як яна завецца, боже. Метеастанцыя, метеастанцыя. І там штосьці знайсці, там мы хутчэй за ўсё знойдзем нейкую наступную справаздачу. Так, давай яшчэ 2 гадзінкі паадпачываем. Ем зараз. А аўтамабіль чаго не робіць? Не зразумеў, які аўтамабіль. Так, і там нейкі вецер пачаўся, чуеце? Так, глядзі. Давай мы тут пакінем гэтыя інструменты. Бо нам без сэнсу іх цягаць зараз з сабой. Так. Яшчэ некалькі стрэлак нам трэба было спаць, дарэчы, не да самай раніцы. Я нешта пратупіўся зноўку. Трэба толькі Соніка было дачакацца і рабіць гэтыя стрэлкі. Так, вось гэты. Бо не было паўночнага ззяння. Ён толькі ў паўночнае ззянне будзе працаваць. Ну і тое. Міргацець проста фарамі, больше нічога такого. Так, і трэця. Гэта была апошняя, спадзяюся. Так, гэта была апошняя. Усё. Скідаем сюды. Усе пер'е. Дрэўка. Та зараз ты паясі ўжо. Каля ў нас, дарэчы, вось гэтая стрэлка хутка зламаецца. Ну нічога, перажывем. На 17 стрэл, выдатна. Так, ведаеце што? Наканечнікаў няма. Мы вось гэтае тут скінем. Нам трэба не забыцца, што трэба забраць яго адсюль. Што мы можам яшчэ скінуць? Вось гэтае... Добра, калі нам скіпаць час, яно патрэбнае. Вельмі прыдатнае. Так, гэта ўсё з сабой. Ну, гэтага, мабыць, зашмат. Давай мы зробім вось наступным чынам. Ось так. 3-4, каб было. Так, бо гэтыя наборы застануцца ў нас, гэта каб падгастрыць, калі спатрэбіцца. Вось гэта сюды перадамо. Так, па ежы нічога няма, зараз мы гэта ўсё будзем... Вось яно што. Вось яно што. У нас яшчэ тут ёсць. Мы, дарэчы, і ўзялі сабе ці не? Мне гэта цікава. У нас яшчэ адзежа ёсць. Так, взяла. Так, пояс. Так, а можна паглядзець вось. 40-22. Давай-ка мы з табой. Вось так. Обана. І тут глядзім. 38. Няблага. Правда?
То бок можна пераносіць прыблізна 44 кілаграмы лёгка, дзякуючы гэтаму поясу. Гэта добра. Так. Адзін паяму. Яшчэ возьмем вады з сабой і пойдзем ужо ў бок метэастанцыі. Як вы там? Клаустрофобія. Все просто раве настолькі, што у нас хутка будуць праблемы з вітамінамі. Бля. Вось гэта ўжо кепска. Вот такое надвор'е ісці. Мінус 9. Так, гэта мы дабяжым. Крыху згубім ХП, але дабяжым. Так, што табе яшчэ перашкаджаем? Давай ад пачатку. Пакінем гэтае. Літаратура хай будзе. Гэта ўсё добра, тут не чапаем, ежу у нас з сабой няма. Там ёсць. Інструменты з сабой, гэта ліхтар, хутчэй за ўсё нам трэба з сабой цягнуць, бо там ніякіх сродкаў не будзе, калі вось такая зверху толькі ліхтар нас выратуе. Так, усё, тут усё. 41 кілаграм. Ну, мне падаецца, трэба ісці. Вядома, надвор'е непрыемнае. Штосьці я не пайшоў адразу гэты бок. Але дабегчы мы мусім. А у нас тут, слухайте, курпик быў з трусом. Халера, не хачу. Бо там волк быў на пераходнай гэтай частцы. Памятаеце, я спадзяюся. Ну што, стаміўся, лёг адпачыць. Шэры, ты наш сябра. Нічога, бывае. Наступным разам атрымаецца лепш. Так, 50% лука. Лука 50%, ну неяк мы вытрымаем. Насамрэч, гэта 50 стрэлаў. З гэтага лука плюс-мінус. Можа 40. Калі быць больш дакладным. Ось, і... Ну, мабыць, мы туды не пасунемся, дзе шмат гэтых шэрых ваўкоў. Памятаю, што там быў шлях нейкі. Па-першае, бяспечней. А па-другое, там уніз нам лезці, вось не памятаю, ці трэба дзе-небудзь, ці не... Так, трэба было. Але потым. Гэта ўжо на наступным стрыме тады будзем бадзяцца па той тэрыторыі. Там трэба і бункер будзе знайсці, і... шлях знайсці, ну, карацей, там цяжка будзе. Ух, як вые гэты вецер.
Так, калі не памыляюся, тут налево. Яшчэ рано. Так, дарэчы, ёсць нейкі фінал сюжэту. Ну, вядома, так, мы даведаемся таемніцу гэтай мясцовасці. Тут жа ж, па сутнасці, мы разважаем наконт двух сюжэтаў. Ёсць жа ж сюжэтная кампанія, і 5-я частка павінна быць хутка гатова ўжо, ну, скора. Усе спадаюцца. Вось. І ёсць сюжэт, сюжэтная лінія нейкая вось тут, у гэтай у рэжыме выжывання. Калі мы кажам пра рэжым выжывання, то ён не кончыцца чымсьці, як бы табе сказаць, ну, фіналам такім, не ведаю, там, чаканнем нейкай перамоги ці штосьці падобнае. Стоп. А ну, сыграемся крыху, пачакаем. Вось, то бок, тут такога не будзе. Просто будуць дадатковыя сведчанні пра тое, як гэтая навала, якая тут здарылася, і наогуле здарылася, адбылася, як працягвалася, і гэтак далей, хто ў гэтым вінен, якія людзі прычэтныя да гэтага. Ну, і ўсё ў такім вось гатунку. Так, тут добра. Давай гэты таксама, таму што на што ён нам ніжэй за 30%. Так, типу як Order 2, а ти забрав гульню у Epic Games? Ой, у мяне яна ёсць і у Epic Games, і у Steam, таму што мы пачыналі стрыміць яе і праходзіць версіяй Epic Games. Але потым я высветліў, што ёсць жа ж беларуская мова. А яна ёсць толькі ў Steam. Так, гэта алень, ваўка нема. Вось, і таму набыў у Steam ужо гэтую гульню, каб стрыміць на беларускай. З беларусізатарам. Таму у мяне дзве версіі стаіць на кампе. І, дарэчы, дзве іконкі запуску. Яны чамусьці не дапаўняюць адна адну, а нібы замяшчаюць нават, там нават свае захаванні у кожнай з іх. Карацей, такі вось прышпіл з гэтымі гульнямі. Так. Я вось на куткі памятаю, тут няма шляху такого бяспечнага, каб можна было прайсці без ліхтара. Нейкія абрысы бачныя, а што бачна, не зразумела. О, зато старая паходня ёсць. Просто тэкстуры размазаныя па сценах, такія цікавыя. Кавалкамі. Так.
Так, ще вишей. Так, бачу фаєри, ось там вийсти вже. Добре. Та ні, ходім. Ми гэтыя галінкі зацягнем, які у нас у кішэні, зацягнем на месца наше. На гэту станцію чыгуначную. Опс. Ух, халера, гляньте толькі. Тэмпература настолькі добрая, калі б не ветер, што мы б нават не мерзлі б. Там была стрэлачка ўверх паказвала. То бок яна тыпу грэецца. Sure I can carry much more. Вось каб было, дарэчы, добрае надвор'е, я б нават не сумняваючыся, пайшоў бы наўпрост адразу ў лакацыю. А так прайшоў бы паўз гэтую станцыю чыгуначную і адразу туды, да метэастанцыя. Мы б дайшлі, нас бы хапіла сіл. Ну што, ваўчына, ты дзе? Мінулы раз ты забаяўся нас. Вось, а калі такі вецер ёсць, я хвалююся праз тое, што тая лакацыя, дзе знаходзіцца метэастанцыя, яна вельмі нестабільная. То бок, калі тут вецер, там завіруха, хутчэй за ўсё. Ісці туды гэта будзе небяспечна. Так, а як скончым гэтага Рюдзігера, трэба будзе займацца пытаннем авітаміноза, рыбаліць, вудзіць, усё як належыць. Трэба пазбавіцца гэтага недахопу вітаміна С. Так, ой, слаба бачна ўжо. Можа быць, гэта праўда праз воблачнасць, але так мала света пранікае сюды. Але калі мы шлі адсюль, то было значна лепш бачна.
Опс. Так, з правого боку. Угу. До речі, бракує адсутність мелодії. Чомусь я апошнім часом зауважаю, що все частей і частей I wonder if I can drop any of this gear. нас пакідаюць просто у гэтых гуках надвор'я, гэтых гуках жывёлаў, навакольнага свету, але без музыкі. А насустрач цягнік. Я чамусь адразу згадваю любімы мульт свайго старэйшага, гэта тачкі. Памятаеш, там гэта Мэтр і Молния Маккуін. О, Маланка Маккуін. Ось, там эпізод быў другі, калі яны таксама ў туннель паляцелі. І гэты Мэтр яму кажа Маккуіну, што ты не баісь. Я тут 100 разоў уже быў. Залятаюць у туннель. А там на іх цягнік. Ну, толькі гэта быў не цягнік, але стараецца з ліхтаром. Як у цягніка, кажуць. Смешна. Класічны развод ад сябра. Я так 100 разоў рабіў. О, бачыце, як добра, што мы пайшлі і надвор'е, слухайце, цудоўнае, пакуль што. Так, тэмпература не падае, ну то мы зараз падсілкуемся проста і пойдзем адразу на тую лакацыю. Рэйша, калі ласачка, рэйша трэба. Это все мне трэба. Это все вітамін. А вы самі памятаеце гэтыя мульты, вы глядзелі іх? Іх жа, падаецца, 3 было часткі. І там шэраг нейкіх кароткіх было ще. Памятаю, што малы мой старэйшы паміраў проста па-за гэтым мульцікам. А потым нават ще прайшло там колькі... Ну, амаль што 10 гадоў, і трэці малы таксама на ім сядзеў вельмі доўга, на гэтым Маккуіне. То бок я гэты мульт глядзеў, мабыць, ну, 150-300 разоў дакладна. Недзе ў гэтым прамежку. Старшы глядзеў. Мне падаецца, мы ў дзяцінстве столькі мульцікаў не глядзелі, як за малымі, калі побач знаходзімся з імі, праўда? Бо я памятаю, у дзяцінстве паміраў проста, калі была нядзеля, субота, я ўжо не памятаю, калі там гэта было, ці то нядзеля, ці то ў суботу. Але гэта быў Дысней, там гадзіна была дыснеўскіх мульцікаў. Гэта было штосьці з чымсьці, там чорны плашч, цуды на віражах, гэты ўсе. Потым яшчэ была качыная гісторыя, проста мозг выносіла ўсю башку, адрывала, іх столькі не было, ну то праўда, так. Сапраўды, іх столькі не было. Так, калі я не памыляюся, то нам трэба, па-першае, будзе вось тут з'есці. Так, нам пакуль што цёпла. Зараз мы яшчэ вось гэтых кавалак прыгаворым сабе. Пакінем яго тут. Я пап'ю і возьму зараз яшчэ кубачак. Вось тут. Вады. Ну, бутэлечку гэтую. Всё, сыходзім. І калі я не памыляюся, нам трэба недзе ўлева. Памятай, што недзе вось адсюль выходзіш. Плюс-мінус. Так, мы тут падымемся ці не? Падняліся. Памятаю, што вось тут выходзіш па гэтай дарозе неяк бадзяешся
Паляцейся. Трэба карацей падціснуцца пад скалу. Во, сцежка. Пайшла ў бок. Вось па ёй трэба неяк прайсціся. Бо я памятаю, там недзе караскацца трэба яшчэ было. Тыпа па прыступках. І потым толькі трапляў у тую лакацыю. Якая завецца вось гэтая, дзе знаходзіцца метастанцыя? Завецца яна нейкі там перавал, штосьці такое. Пра кароткаметражкі не чуў, але ж ёсць спін-офф пра самалёты. Пра самалёты 2 часткі ёсць, я ведаю. Там мне падабаецца, нават музыка падабаецца, уступная, галоўная тэма. Калі яна пачынаецца, і там гэтыя дасці кабіну пакрасці, неяк так яго там клікалі штосьці. Вось. І ён там марыў пра тое, як ён будзе змагацца з рэактыўнымі самалётамі. О, так. Ну, спадзяюся, я не блукаю. Нават калі і заблукаю, то не страшно, просто што цёпла. УП не губляецца. Шыкоўна, просто я лепшага надвор'я для пераходу і цяжка ўявіць сабе. Ось літаральна. Цёпла, ніякага ветру, ты нічога не губляеш, ніякай рызыкі. Просто вах. А тут ще на гэтай лакацыі і драпежнікаў няма. Усё бяспечна. Так, курва, на што ты нагадаў? Цяпер хачу пераглядзець. Ну то пераглядзі, вядома. Так, слухайце. Я вось не памятаю гэты туннель. Я памятаю не туннель, я памятаю, што мы па прыступках караскаліся. Слухайце, як гэта даўно было? Можа, з год таму. О, 2 трусы. А вы што тут займаліся? Чым тут займаліся, эй? Бадзягі. Трос. Трос. Ось трос, а я не памятаю. Няма чаго тут глядзець. Так. 3 кілаграмы. Хоць ты бяры ліхтар скідай. Калі так зрабіць. Так, што яшчэ можна скінуць? — 200 граммов. Бляшанка 150. Бля, вось я дурань. Треба ж было просто гэтыя дровы паскідаць. Ой, слухайце, ці хопіць у нас? Ну, давай, ризыкнем. Так, дзяўчына, давай. Зараз ще, як вийдем, кави бахнем. Шикоўна, мне падаецца, гэта вельмі добра, што зараз адбылося. Гэта вельмі добра. Ох, якая ты малайчына, божа! Ты лепшая, ты разумееш, ты не Астр, ты Стас. Ты просто ачмурэнна. Зараз мы на каве тут пратрымаемся, каб нам галоўнае дайсці было
да сховішча. Каб мы маглі спакойна сябе пачуваць у бяспецы. Вось тое, што трос, я забыўся. Я вось літаральна я не памятаў, што тут будзе трос, бо мне падавалася толькі прыступкі, па якіх караскаліся. Так што я і ўжо блытаю, мабыць, гэтыя ўваходы. О, так, похолодало. Пошла стрелка показывать вниз температуру. Гэта альбо праз локацию, альбо праз температуру паветра. Во, гэтыя прыступкі шыпшыну ўзялі. Пойдзем униз. Значыцца, мы на тым шляху, куды нам трэба. Усё правільна, я памятаю. Толькі трэба ўзгадаць, як у гэтым вось тумане, а не заблукаць бы нам. І што яшчэ кепска, у гэтым тумане гэта шэрыя ваўкі, якіх багата, шмат на гэтай лакацыі перавал. Каб яны на нас не наскочылі. Так, жалуды. Так, я бачу, дрэва наверх ляжыць. Тут усё, значыцца, сюды. Так, і цябе з'едуць ваўкі. Ну, не хацелася б. Вельмі не хацелася б. Мне хацелася б на гэтым захаванні 1000 дзён пажыць, а бачыш, мы яшчэ пажылі толькі 160. Я б хацеў павыконваць гэтыя ўсе стымаўскія дасягнення. Гэта ж, мне падаецца, шыкоўна. Калі ты так вось сістэматычна на працягу херавай купы стрымоў штосьці дасягаеш, штосьці робіш. Нібы гуляеш, а нібы і дасягненні ёсць. Прыемна. Валера, бляха, тут лабірынт. Ну, трэба пра гэтае памятаць, што тут шлях такі даволі доўгі. Выварацень які. Так, і тут, наколькі я памятаю, не пячора, тут павінна быць проста вось такі пераход, як у Мілтон. Тыпу ты праз паветра праходзіш і ўсё, ты ў іншай лакацыі. А чаму туман мяне хвалюе? Таму што я не памятаю рэльефа добра той лакацыі, і гэта можа нас, ну, мягка кажучы, зблытаць усе планы, таму што я, падаецца, там не было ніякага разгалінавання, нічога такога, але ж, ну, цього не ўзгадаеш і ўсё не ўспомніш.
Адзінае, што я памятаю вельмі добра, тое, што калі я быў на гэтай лакацыі прыблізна 70% дзён, гэта быў гэты завіруха. Была завіруха, было вельмі кепска. Так, туды не. Ідзем сюда, там што можа пячора нейка і падобна. Дубкі. Смайлики ваши мимасные. Так. Все, переход. Вось он, Sanded Pass. Так и есть. Пойдем. Я тут лутаться не хочу. Нам треба трымацца левого боку. Так, о, цікаво, тут цеплей. Стрелка показывае ўверх. Когда што праз туман нічога не бачна. І яким таким чынам ветер дзьмуе, вые, а туман яшчэ не развеивается. Там пячора нейкая, ці што гэта? Такое просто туман нібы цёмнае. О, бачыце злева? Справа, выбачайся, справа. Так, што даем вам вось гэтыя бонусы? Якія бонусы? Калі трацяць бонусы... А, ты пра пункты канала. Я тебе правильно зразумеў? Пячора. О, боже. Кидай гранату. Fire in the hole. Тое, што ты вытрачаеш, это просто інтэрактыўнасць людзей, каб падвысіць цікаўнасць з боку выпадковых гледачоў, калі, напрыклад, заходзяць на стрымы. Так. І не ведаюць яшчэ стрымінера, не ведаюць нічога такого, просто дзеля весялосці. Так яно асабліва нічога не дае. Так, я памятаю, што тут пума з'явіцца. Так. Гэта мы ўнізе лакацыі. Чуеце, гэта воўк. Паляваў аленя. Дзе ён яго паляваў? Вось ён, правда? Так, мне лутацца пакуль не трэба. А вось забіць ваўка гэта мусова. Ще і надвор'е паляпшаецца, што вельмі добра. Так, вось яно. Ось там нейкі ўваход у пячору.
Я не памятаю яго, слухайце. У гэтай скале, каб нейкая была пячора. Так, крывічанашка, твоя жонка, не. Крывічанка, яна ж стрымерка, якая жыве ў Амерыцы. Яна ж пачынае стрымы вельмі позна. О май, хата чыясьці. Я гэтую хату не памятаю, хоць забі. Вось цікава, там я бачу мост. Хоць я забыўся ўжо на гэтую лакацыю проста. Ой-ой-ой-ой-ой. Last Lonely House. І варштат ёсць. I'll take it. Вугельчык адзін, гэта добра. Мне чамусьці падавалася, што мне налево трэба. Heavy. А я тут іду і бачу, што там нейкія пабудовы. Слухайце, хоць ты вяртайся ў гэты будынак, чакай раніцы. Спадзяючыся на добрае надвор'е. Бо зараз ужо ноч. Ой, бля, не. Ужо ноч, ужо месяц выйшаў. Вяртаемся. Так, і на гэтым мы скончым стрым. Зараз ляжем спаць, на гэтым і все, на бягучы момант. Я, мабыць, лепш пагляжу на мапу гэтай, ну, на малюнак гэтай мапы. Знайду, бо я, халера, я не памятаю гэтых мясцін. Абсалютна не памятаю. Каб гэтая хаціна стаяла тут проста. Бульбы мех. Як наша клаустрофобія знікла пакуль што, але ж I'm not certain так, how much- цёмна тут, правда ж? Вядома, што цёмна. Галоўнае, каб было цёпла. Тут ще гэтае. Кардонная скрыня. Не-не-не, вось гэта. Так, усё па сутнасці. Крыху гэтых. Крыху тканіны, больш нічога. Ну, гэта можна разламаць. Всё. Так. Зараз мы зробім усё, што мне трэба. З таго, што мы налуталі. Ватафакера знайшоў. І ўсе, я пабег. Усім добрага дня. Дзякуй вялікі, Сідыр, што быў. Так, 4. Маль што гадзіну. І толькі застаецца маліцца на тое, што, ох ты, 2 гадзіны. Шыпшыны назбіралі на 2 гадзіны. Зараз зробім, калі дазволяць. Не, хутчэй за ўсё не дазволяць. Усё, лягаем спаць. 7. Кладземся. Вось, на гэтым скончым. Я таксама зараз на працу. Усё, усім велічэзнейшы дзякуй. Як заўсёды абняў, прыпадняў. Добрай пятніцы, хутка выходны ў кагосьці, магчыма.
Спадзяюся, што ў вас і ў нас вецер пачаўся. Што можа быць лепш? Вось, на твічы мы пойдзем у рэйд, вядома. Так, каго мы тут адсочваем? Ёсць Ралеф, Незнарок ёсць, дарэчы. А ў Ралефа мы былі на гэтым тыдні, мне падаецца. Так, а Незнарок, я штосьці не памятаю. Ну, добра, давайте да Незнарок, усё роўна. Мы на гэтым тыдні былі ўжо ў Ралефа. Так што перадавайце ўсім прывітанні. А вось, пойдзем да яго рэйд. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Пабачымся з вамі ўжо ў панядзелак. Вось, калі не падпісаны, абавязкова падпішыцеся. Пастаўце падабайку, калі гэта тычыцца Ютуба. Вось, ну і пабачымся. Надоўга не згубімся. Усім пакуль.